Сёння 2 мая Віцебск прачнуўся зусім іншым, чым быў на пачатку тыдня. Ранішняе неба чыстае, блакітнае, без адзінай хмаркі. Сонца залівала вежу катэдральнага касцёла Езуса Міласэрнага так шчодра, быццам сам Гасподзь асаблівым святлом падкрэсліваў важнасць гэтага дня. Вельмі утульна, па-сапраўднаму вяснова, нават па-летняму цёпла. У паветры адчуваўся той асаблівы спакой, які бывае перад вялікім святам. І гэтае прыгожае надвор'е сабрала пад скляпеннямі касцёла небывалую колькасць вернікаў. Бо сёння адбылося тое, чаго касцёл на Віцебшчыне чакаў доўгія гады. Роўна а 11 гадзіне пачалася ўрачыстая імша пад кіраўніцтвам біскупа віцебскага Алега Буткевіча. І галоўнае, дзеля чаго сабраўся гэты поўны касцёл, прэзбітэрскае пасвячэнне 2 дыяканаў стала фактам. Антон Тышко з Глыбокага і Андрэй Януль з Пагошчы. Сёння мы ўжо называем іх ксяндзамі. Шлях да гэтага дня быў доўгім. У мінулым годзе яны скончылі міждыяцэзіяльную вышэйшую духоўную семінарыю ў Гродні. Ад таго часу, з 24 мая 2025 года, калі адбылося пасвячэнне ў дыяканы, яны неслі служэнне. І вось сёння доўгачаканае поўне святарства. Касцёл быў перапоўнены, і гэта не выпадкова, бо прыехалі самыя блізкія, родныя і сябры Антона і Андрэя. Прыехалі вернікі з іх родных парафій, з Глыбокага і Пагошчы, дзе яны выраслі, дзе іх памятаюць яшчэ хлопчыкамі, якія прыслухоўвалі каля алтара. А таксама з тых парафій, дзе яны праходзілі свае дыяканскія практыкі. Там цяпер іх чакаюць, запрашаюць на першыя імшы. Хвіліна, калі Антон і Андрэй ляжалі крыжам перад алтаром падчас спеваў літані да ўсіх святых, гэта, мабыць, была самая напружаная і глыбокая хвіліна ўсяго набажэнства. У каталіцкай традыцыі гэты жэст называецца поўным адданнем сябе Богу. Яны ляжалі на падлозе касцёла, а над імі гучалі галасы святароў і вернікаў: «Маліся за нас». Усе святыя, ад апостала Пятра да ксяндза Яна Боска, былі пакліканыя ў сведкі гэтага таямнічага моманту. Потым было ўскладанне рук біскупа, а потым самае важнае – працяг імшы, калі кожны з новапрэзбітараў упершыню разам з біскупам і іншымі святарамі вымавіў словы эўхарыстычнай малітвы. Гэта быў іх першы дзень, як Альтер Христус, другі Христос. Таксама прыехалі тыя, з кім яны дзялілі цяжкасці семінарыйных будняў, браты-семінарысты з Гродзенскай вышэйшай духоўнай семінарыі і сам рэктар семінарыі. Гэта была асаблівая сувязь. Рэктар, які калісьці прымаў у іх іспыты, цяпер глядзеў на іх з гонарам. Гэта была жывая пераемнасць. Настаўнікі стаялі побач са сваімі вучнямі, якія сталі святарамі. Асабліва кранальным было тое, што на гэтым набажэнстве прысутнічалі святары не толькі Віцебскай дыяцэзіі. Далучыліся госці з Гродзенскай дыяцэзіі, дзе новапрэзбітары атрымлівалі фармацыю, і нават з Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі. Гэта наглядна паказала, што касцёл адзіны, і што новае святарства на Віцебшчыне – гэта падарунак для ўсяго касцёла ў Беларусі. Плечы біскупа, святароў, дыяканаў, семінарыстаў – усё гэта было цяпер побач з 2 маладымі хлопцамі. І не толькі побач фізічна, але і ў малітве. Увесь касцёл, напоўнены да апошняй лаўкі, маліўся разам. Бачна было, як жанчыны выціралі слёзы. Дзеці з цікаўнасцю глядзелі на цэлебрацыю, магчыма, упершыню разумеючы, што святар – гэта не проста чалавек у доўгай вопратцы, а нехта вельмі важны і блізкі да Бога. Вельмі важна падкрэсліць,
Гэта свята адбылося дзякуючы не толькі семінарыі ці біскупу. Яно адбылося дзякуючы малітве вернікаў. Тыя, хто прыехаў з родных парафій, хто стаяў сёння ў гэтым касцёле, яны не проста глядзелі. Яны ўдзельнічалі. Кожнае «маліся за нас», кожнае «ойче наш» было падтрымкай. Бо святар, ён сам па сабе вельмі адзінокі, асабліва ў першыя дні пасля пасвячэння, калі з плячэй сышоў цяжар вучобы, але на іх легла адказнасць за душы людскія. І сённяшняя прысутнасць такой вялікай колькасці малітоўных людзей – гэта адказ на іхныя сумнівы. Гэта сігнал. Ты не адзін. Мы з табой. Мы молімся за цябе. Калі скончылася імша, касцёл не пуставаў яшчэ доўга. Людзі падыходзілі да ксяндзоў Антона і Андрэя, віншавалі і абдымалі іх. Родныя плакалі ад шчасця. Семінарысты весела перагаворваліся, дамаўляючыся пра сустрэчы. Святары давалі першыя парады. Сёння, 2 мая 2026 года, Віцебская зямля атрымала 2 новых святароў. Ксёндз Антон Тышко і ксёндз Андрэй Януль ад сённяшняга дня становяцца не проста духоўнымі асобамі. Яны становяцца надзеяй для Віцебшчыны, для глыбокага і пагошчы, для кожнага, хто сёння быў у касцёле. Віншуем вас, ксёндз Андрэй і ксёндз Антон. Няхай шчодра ўзнагародзіць вас Езус, якому вы даверылі свой жыццёвы шлях.